Сябры, усіх вітаю, з вами Михась Дуброўка. Сёння мы знаходзімся ў лесапарку Мядзвежына. Побач разам са мной алдовы рэпер беларускі, як ён сябе сам называе, Аніксімандр. Йоу-йоу-йоу, пришел Поляшук, принес дождь у каушук. Олеся in the forest, whip-whip. Бачыце, якія б рэкламацыі, прэзентацыі пачаліся. Ну а мы для чаго з вами сёння сабраліся? Мы сабраліся з таго, каб у гэтага барадатага дзядзькі спытацца пра яго рэпасць, крэпасць. Як ты на гэта глядзіш? Коля, камон. Ну давай, пачнем. Першае пытанне. Чаму ты ўвогуле назваўся Аніксімандр? Тому що треба було подобрати нік для нашого каналу і нашої супольності Решетка Рэп-калісці. Так. У 2003 году. І я якраз прийшов з пари в університеті, з пари по філософії. І ми проходили одного з вольнодумців на гэтай пары. І гэта быў грек, нейкі, не памятаю уже нават, калі ён там нарадзіўся дакладна. І гэта быў Аніксімандр, і першае, што прыйшло ў галаву. Ну і плюс сугучна з імём Александр. Ты, карацей, філософ такі. Ну там быў ён... Пачынаў з філасофскіх крокаў. Так, ён быў... Свой путь у хіп-хапе Беларусі. Акрамя гэтага, ён быў там яшчэ нейкі паэт, там славаблуд і гэтак далей. І хадзіў там, усіх падсцёбваў, там а-ля... Гэта чувак, который у бочкі тусіў. Дыаген. Дыаген, калі ён там чалавека з ліхтаром шукаў дні, вось ён быў нешта нашкал таго. І мне гэта выява ягоная спадабалася. Я вырашыў, што я буду такім жа клёвенькім чуваком, як гэтыя дрэўнія грэкі. Дык атрымалася ці не? Канешне, глянь на мяне. Добра. Слухай, а калі ты ўвогуле пачаў цікавіцца рэпам? Дзесьці у класе 6-м, напэўна, 7-м. Чакай, гэта які год быў? 6 клас? Ну, можа, 90 які-небудзь 7-й. Дык ты, можна сказаць, з самага пачатку развіцця хіп-хопу, зараджэння хіп-хопу і пачаў рухацца ў гэтым накірунку. Ну так, так. Слухай, што ты слухаў? Які там англаязычны рэп? Не, па-першае... Ці расійскае пачаў? Не, па-першае, гэта было заўсёды Public Enemy, Анікс, Тупак і вось уся гэтая катка. Прычым я слухаў, ну, карацей, вось усякую такую вось музыку, такога кшталту рэп. Ну, а пасля... Ты зусім такі, блядь, хлопчык прадвінуты. Ну, вядома ж, гэта ж цэнтр Палесся культурны. Рэп-культурны цэнтр Палесся, Мікашы. Уип! Уип! Вось, а пасля да мяне трапілі дзесьці ў Луніцы на базары. Я знайшоў касету з нейкай там хіп-хоп нацыяй ці хіп-хоп складанкай ці нечым такім. Ужо бліжэй да нашай тэмы. Там розныя чыманкі, хлопче, інсула, хаця гэта было на той момант не зусім рэп, гэта хутчэй нейкі хардкор ці рэп-кор быў у выкананні інсулы. І вось я набыў сабе беларускую гэту складанку рэп і ППК, гэта транс, электронная, і з тых часоў я метадычна на гэтым шляху. Ведаеш увогуле, што калі сказаць лунінец, то будзе кепска? Гэта кепска для ўсіх, хто не ведае, што правільна казаць лунінец. Ну, глядзі, не памыляйся, таму што хлопцы глядзяць за гэтым усім плотненька. Мы з хлопцамі на кароткім, так што ўсё норм. Ой, давай на кароткім тады распавядзі мне, які бэкграунд маеш у беларускім хіп-хопе, хлопчык? Я... Родился в Москве в 70-м на краю города. Ну, послухай, мы робили на пачатку нулевых, 2003, 2004, 2005, там, магчыма, трошки 6-й, Решетку Рэп. Супольнасць, якая збірала вялікую даволі колькасць людзей. Там, напэўна, на піке, гэта было што там, ну, пад сотню збіралі, мне падаецца. О, не, ну, якая сотня? Сотні не было, мне здаецца. Не, ну, увогуле, калі ўсіх узяць, але каб збіралася разам 100 чалавек, такое не памятаю. На Міцкевіча, там, мне падаецца, там чалавек за 50 збіралася там даволі часта, уже напрыканцы. Там арганізоўвалі тусовачкі нейкія, фрыстайлы, піскі, беларускамоўны фрыстайл, неяк быў перыяд, я спрабаваў свой моц там. Не памятаю гэта, ты тут уже зачосуеш тут 2003 год, беларускі фрыстайл. Ну, може, не третій, може, там четвертий, п'ятий. Добре, якого кшталту треки тобі подобаються? Там, наприклад, сторітейгінг, батловий реп, такі там філософські думки, як у того Аніксімандра були, треки про почутті, узаємоодносини. От
Якая твоя музыка? Слухай, ну, па-першае, мне падабаюцца такі, калі браць агульны стайл, то метадычны андэграундны, такі рытмічны, жорсткі. Ну, андэграунд гэта ўвогуле паняцце тое, што ну як бы не быццам бы не папулярна. Не для шырокага слухача андэграундная тэма. Гэта тэма такая для сваіх. Ну, я ж пра сябе кажу, я люблю вось такое, мне там. А што тычыцца зместу, то гэта, напрыклад, мусіць быць, я не ведаю, гэта можа быць якая-небудзь вясёлая дурня. Гэта можа быць, ну, у любым выпадку гэта не такія несаплівыя слёзкі там пра забітае ці забытае каханне. Скажы, творчасць па-першае для сябе ці для слухача? Ну, відавочна, што для сябе кожны робіць нешта тое, што ў яго назапашваецца, ці тое, чым ён мусіць выплеснуць эмоцыі, думкі, ідэі і гэтак далей. То бок гэта... Я лічу, што гэта патрэба менавіта некага, ну, персоны, чалавека, асобы, который хоча нешта сказаць. І ўжо другасная, калі ён пачынае, такая персона ці артыст, напрыклад, браць моцна у абарот пункт гледжання аўдыторыі, напрыклад, і рабіць нешта пад аўдыторыю. Ці ёсць такія самабытныя чувакі, которые лупяць проста сваё, і што приліпае, каму даспадобы, той і застаецца з такімі артыстамі ці там творцамі нейкімі. А што ты думаеш пра сучасны беларускі рэп? Слухай, ну нешта робіцца, нешта развіваецца, вельмі сумна, што менавіта беларускамоўнага рэпу мала, што народ увогуле не цікавіцца. Робяць нібыта метадычна, але ж каб гэта ўсё належала нашай культуры і паказвала, на што здольныя беларусы. А як ты лічыш, на якой мове рэп ад беларуса гучыць больш трушна? На рускай ці на беларускай? Беларуская мова. Беларуская мова адразу дае табе нейкі кантэкст, дае табе нейкі асобны імпэт, вайб. Так а чаму, як ты лічыш, вытворцы не робяць на беларускай мове? Ну, не чуюць у сябе беларускасці, напэўна, чуюць сябе... Да ладно, няўжо ты думаеш, што не чуюць? Стопудова. Дык што, давай, топ-3 беларускамоўных рэпера, на твой погляд. Я б, шчыра кажучы, не хацеў бы ў імёны лезці. Дык ты, можа, не ведаеш нікога проста? Ну, нікога не ведаю, тому што я адзін на гэтай пляцоўкі. Добра, ну давай якога-небудзь з маладога памёту, як ты кажаш, чалавечка на беларускай мове. Каго адзначыш? Даўна быў літаральна некалькі дзён назад на імпрэзе лайтовага. Лайтовы? Лайтовы, напрыклад. Добра. Ну, таму што гэта апошні, каго я чуў жыўцом, і гэта было даволі клёва. Добра, а якія варыянты развіцця беларускага рэпу ты бачыш у перспектыве? І што хацеў бы бачыць? Я хацеў бы бачыць, каб людзі збіраліся ў суполкі, каб гэта былі не онлайн-суполкі. Вядома, што сецева, онлайн-камунікацыя – гэта вельмі важны фактор для развіцця ўзаемадзеяння між людзьмі, которые тут жывуць, которые жывуць там дзесьці ў розных кропках эміграцыі. Гэта як мосцікі, которые не даюць там атамізавацца гэтым супольнасцям. Але ж для Беларусі трэба менавіта вось тут, каб быў нейкі такі, збіраўся таксама такая супольнасць не толькі рэпераў, а агулам беларускамоўных культурных дзеячаў, там R&B вось недавно Рыдлеўская выпусціла даволі прыемны трычок. Ну і моладзь трошкі нешта робіць, і вось мне падаецца, ну там жа Саціва, там таксама такі кляфон. Карацей, ведаеш нейкіх людзей, да? Ну, я пра тое, што не толькі андэграундны рэп, а ёсць каля рэп, напрыклад, тусовачка, которая добра, каб яна ўвогуле там збіралася нейкім чынам, тусавалася. Ну, вось тая ж Решотка рэп, Мускул, гэта ўсё былі ж клёвыя праекты, якія нарадзілі класных, вядомых усім і менш вядомых, трушных, нетрушных артыстаў, которые і цяпер з'яўляюцца. Якія нарадзілі нетрушных артыстаў. Добра, а як лічыш, як магчыма прыцягнуць грошы ў беларускі рэп? Ну, момент грошай, ён заўсёды будзе на піке. Слухай, да развіццё супольнасці, калі з'явіцца досыць... Мецэнат нейкі? Ну, не, тут, па-першае, мецэнат, ніхто не адмяняў гэтага, па-другое... Ну, і шмат беларускамоўных мецэнатаў, ведаеш, здаецца, такога чакаць можа ўсё жыццё. Справа не беларускамоўных, а ў тых, хто проста зацікаўлены, у каго гэта карціць, у каго гэта баліць.
Карацей, мецэнацтва як адзін са Як спосабаў. адзін. Яшчэ адзін гэта развіццё супольнасці, стварэнне нейкай рэальнай такой сектара, вось культурніцкага такога. І калі і вырошчваць аўдыторыю і аматараў, прыхільнікаў вось у гэтых культурах, у розных накірунках. І калі бізнес пабачыць, што ёсць попыт, ну, адпаведна, будзе ўваходзіць з грашыма сюды. Ну, гэта выключна такі рыначны падыход. Ну, тады такое пытанне, гатовы ли ты сам падтрымліваць беларускамоўных рэпераў грашыма? Паслухай, ну так, калі у мяне ёсць, ці была б такая магчымасць, аб задавальненнем там муціў бы імпрэзы нейкім чынам укладваўся і матэрыяльна, і сваімі нейкімі там... Карацей, 20 рублёў падтрымаць, каб беларускамоўнага рэпера для цябе не праблема. Прыйсці на канц, якую там цішотачку замовіць. Не, слухай, дык гэта заўсёды было. Гэта ж было нават, калі мы былі яшчэ бытнымі студэнтамі, калі там на макароны не хапала скамароўкі. І тое хадзілі, неяк шукалі грошы, каб знайсці на канцэрты, там які-небудзь налепачак прыкупіць ці яшчэ чаго-небудзь. Ну, ніштяк. Працягні радок. Дзе ты страціў розум свой? Не памятаю. Двойка табе. Двойка, згодзін. І апошняе пытанне. Лепшы трэк Міхася Дуброўкі. Слухай, ну мне Зубар падабаецца, калі ўжо да такіх дасаплівых трычкоў прыходзіць. Саплівы трычок. Ну всё, дзякуй за пытанашку, Сашка. Звяртайся. Шукай сабе на ютубе. Па лесе. Піу-піу-піу.